Нахожусь у горадзе Гёрліц. Ён раздзелены на две паловы: на нямецкую і на польскую. Зараз во мінула польскую старану і уезжаю у нямецкую. Такі во горад, які раздзелены з рэчкай, якую от зараз праехала, з двух сторон. С одной стороны немецкая сторона, с другой польская. Вот зараз я уехала на немецкую сторону. Такія цудоўныя здания у горадзе Гёрліц нямецкім. З другой стороны, як і раней казала, гэты ж самы горад на польскай стороне. Тепленько. На улице уже усе разапранулись. Вот таксама гэтыя старыя, вельмі цікавыя для мяне здания с обоих сторон на немецкой стороне, якімі я заўжды цікаўлюсь. Вот едем, еду по немецкой, да, штрассе, дорога, і тут быў зроблены ямочный ремонт. І настолькі гладко ўсё зроблена, што калі едзеш, ты даже не няма ніякага пачуцця, што тут быў гэты зроблены, як будто вот траса спачатку была зроблена адным куском. Ніякага няма ні перескокаў, нічога. Гладзенька, гладзенька. Цуцелька ў цюцельку, як я кажу. Вельмі добрая праца. Качественная, по-российски будзе. Вот только что уехала у польскую сторону. Адразу пайшла, ну, як это, іншая карціна, хоць Польша і чыстая, но вот уже зусім другі погляд ідзе. А пасля Германіі, якую пару хвілін назад я праехала, і зноў ехала на польскую частку. Адлічваецца тым, што все-таки ж вот, травы больш не кошанай дзесьці, хаця чыста. Нічога тут няма такога, каб была грязь. Не, травы больш не кошанай, домікі вот трошачкі все ж таки іншыя, чым на стороне польскай. Вот та ж самая, вот хай будзе немецкі стиль, но ён не такі. Но это мой погляд. О. Чагосьці, як я кажу, не хапае. А чаго? Я писала, что вот трава где-то не кошаная, домики не тыя трохі, чым у немецкай стороне.